Міністэрства фінансаў паведаміла пра атрыманне другога траншу расійскага крэдыту. На рахункі ведомства прыйшла сума эквівалентная ў $500 мільёнаў. Ну а ў сваю чаргу МЗС Украіны паведамляе, калі хаця б адзін самалёт беларускай авіякампаніі апыняцца на тэрыторыі Крыму, санкцыі будуць непазбежны. У эфіры «Аб'ектыў» студыі Кірыл Смеглікаў. А што яшчэ сёння ў выданні? Беларусы і Захад рэагуюць на ўчынак Сцяпана Латыпава. Учынак менавіта і не ёсць адчай, а гэта ёсць учынак смелы, учынак звярнуць увагу на тое, што робіцца тут у краіне. Траіх прадстаўнікоў польскай меншасці, якіх трымалі ў турме, нечакана вывезлі з Беларусі ў Польшчу. Адчуванне палёгкі, што тыя спадарні ўжо не знаходзяцца пад вартаю і што ім не пагражаюць абсурдныя тэрміны ад 5 до 12 гадоў турмы. Сапраўдныя дэмакратычныя выбары. Ці важна гэта цяпер для Беларусі? Я считаю, что самым главным является восстановление доверия к избирательной системе. Абаронцу плошчы пераменаў Сцяпана Латыпава, які напярэдадні парэзаў сабе горла ў судзе, перавялі са шпіталю ў СІЗА. Падчас працэсу ён заявіў пра гвалт і пагрозы ў турме. Падрабязнасці скандальнай справы ў Каці Малей. Пасля таго, як у судзе Савецкага раёну сталіцы Сцяпан Латыпаў уваткнуў сабе ў горла асадку, яго даставілі ў шпіталь на Сямашкі. Паводле крыніцаў Тутбай цяпер палітвязень у СІЗА нумар 1 на Валадарскага. Там для яго сёння прынялі перадачу ад сваякоў. Інфармацыі адносна стану здароўя мужчыны няма. Когда начинался процесс, все повели. У него был фингал под глазом, такое, знаете, не фингал, и, видимо, его били, ударили чем-то плоским, потому что это был вот такой вот шрам, то есть не как от кулака, а он был ровный, плоский около глаза. И у него была перебинтована левая рука. Учора на паседжанні Сцяпан заявіў аб пагрозах ягонаму бацьку і суседзям, ды пра невыносныя катаванні. 51 дзень у так званай прэс-хаце, камеры, у якой літаральна выбіваюць прызнальныя паказанні. Адзінкі могуць вытрымаць такія умовы 51 дзень, запэўнівае былы палітвязень Павел Виноградов. Это происходит обычно до тех пор, пока либо человек, которого прессуют, не соглашается, чтобы пытки прекратились, либо этот человек вскрывает себе, допустим, вены, или режет живот, или горло, как сейчас вот сделал Латыпов. Гэта скрайняя мера, каб спыніць здзекі ды катаванні, дадае Павел Виноградов. Ці планаваў Сцяпан Латыпаў, які не наносіў сам сабе пашкоджанні ў турме, самагубства. Псіхолог Яўген Маліноўскі мяркуе, што думка перарэзаць сабе горла хутчэй за ўсё прыйшла яму падчас судовага паседжання, як доказ невінаватасці, бескампраміснасці ды гатовасці ісці да канца. Гэты учынак не ёсць учынак на публіку, а гэта учынак менавіта і не ёсць адчай, а гэта ёсць учынак смелы, учынак звярнуць увагу на тое, што робіцца тут у краіне, і гэта надзея на тое, што людзі падтрымаюць. 41-гадовы Сцяпан Латыпаў актыўны абаронца муралу з дыджэямі пераменаў. Ён дрэвавод і прамысловы альпініст. Сябар Мікіта характарызуе Сцяпана як смелага і спагадлівага чалавека. Сами понимаете, какая у нас профессия. Альпинисты не могут быть неустойчивыми и так далее. То есть мы все свои страхи сжимаем, так сказать, в кулачок. И на самом деле, то есть он был очень смелый, достаточно отзывчивый, всегда приходил на помощь, если она требовалась. Сцяпана Латыпава затрымалі летась 15 верасня ў двары, калі ён прасіў людзей у масках назвацца. Удома правялі ператрус. Спачатку яго вінавацілі ў тым, што ён нібыта планаваў атруціць сілавікоў ядахімікатамі, якія закупаў на знішчэнне баршчэўніку. Аднак судзяць за арганізацыю дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, супраціў пры затрыманні і махлярства ў асабліва буйным памеры. Катя Малей, Белсат.
А тым часам беларускія эмігранты ў Польшы не выключаюць блакавання мяжы з Беларусю для грузавога транспарту. Такім чынам яны заклікаюць Еўразвяз хутчэй увесці эфектыўныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Спыніць усе ўзаемадачыненні з рэжымам заклікалі лідары дэмакратычнай супольнасці, а чальцы НАТО занеслі Беларусь у спіс краінаў, ад якіх чакаюць пагрозаў. Юлія Цяльпук працягне. Ланцуг солідарнасці са Сцяпанам Латыпавым недалёка ад патруляванай сілавікамі плошчы Пераменаў у Менску. Акцыі салідарнасці адбыліся і ў замежжы, апроч санкцыяў для рэжыму, патрабавання вызвалення з няволі ягоных праціўнікаў. И это должна быть не глубочайшая озабоченность, а это должны быть на самом деле действия, которые могут хоть как-то помочь приблизить победу. Людей пытают в тюрьмах, и если человек он идет на такой рискованный шаг, как попытка самоубийства, как попытка вскрыться в суде, то это означает, что человеку нужна помощь. На думку адной з удзельніц акцыі, у справу мае ўмешацца камітэт супраць катаванняў. У нас няма сувязі з вялікай колькасцю яшчэ полезняволеных, ад іх не даходзяць лісты тым, хто ім піша. І, на мою думку, трэба праводзіць нейкае тэрміновае расследаванне таго, у якіх умовах за кратамі яны зараз знаходзяцца. Абяцанне рэагаваць на незаконныя дзеянні вертыкалі і сілавікоў гучыць цяпер на ўсіх узроўнях. Мы будзем адкрытыя на пашырэнне санкцыяў, калі гэта будзе неабходна. Я думаю, вельмі важна, каб санкцыі былі як мага больш дакладна нацэленыя на рэжым, а не на грамадзянскую супольнасць, не на людзей. Таму у выпадку далейшых санкцыяў будуць кансультацыі з грамадзянскай супольнасцю. Себастьян Курц зрабіў такую заяву пасля размовы са Святланай Ціханаўскай, каманда якой трымае краіны Захаду ў курсе сітуацыі з палітычнымі рэпрэсіямі рэжыму Лукашэнкі. Ціханаўская паведаміла і пра гібель палітвязня Вітольда Ашуркі ў калоніі, і пра самагубства вінавачанага ў масавых беспарадках 17гадовага Дзмітрыя Стахоўскага, і пра Сцяпана Латыпава, які адчайна наклаў на сябе рукі ў суде. Мы будем добиваться признания режима Лукашенко преступным. Судьи, прокуроры, силовики, чиновники, которые соучаствуют или покрывают преступления против белорусов, должны понести ответственность. В обшукі, затрыманні, суды і штрафы супраць прыхільнікаў мірных пераменаў цягам гэтых 8 месяцаў выраслі ў крымінальныя тэрміны да 18 гадоў зняволення. Ад леташняга жніўня гэта 667 крымінальных справаў у адносінах 944 чалавек. На сённяшні дзень палітвязнямі праваабаронцы прызналі 454 асобы, 5 з іх няпоўнагадовыя. Агульны спіс беларусаў, зняволеных за палітычную пазіцыю, у разы даўжэйшы. 109 такіх судоў адбыліся толькі ў траўні. Ці рэпрэсіі скончацца пры гэтым палітычным рэжыме? Если они допустят их выход, то все сразу видят, что они слабые и могут, так сказать, поддаться давлению со стороны. Лукашенко этого не допустит. Будзе зноў, напэўна, гандаль, як заўсёды, па традыцыі. Будуць іх выпускаць в обмен на нейкія преференцыі. В текущем вряд ли. Не знаю, так кажется. Пасля акцыі Латыпава ў суде апазіцыя заклікала да пашырэння санкцыяў. Сёння характар паводзінаў беларускага рэжыму яшчэ раз асудзіў кіраўнік НАТО Йенс Стольтенберг і пракаментаваў прэм'ер Вялікай Брытаніі Борыс Джонсон. Мяркую, што чальцы НАТО аб'яднаюцца на знак пратэсту супраць жахлівага інцыдэнту з захопам самалёта ў Беларусі. Але Йенс цалкам зразумела, што сумеснае супрацьстаянне пагрозам з усходу – гэта вельмі вялікая частка вашай працы да 2030 года. Ці не так? Саюзнікі па НАТО вядуць перамовы дзеля абароны сваіх краінаў ад кіберпагрозаў, правакацыяў і спецаперацыяў, якія праводзяць на іхнай тэрыторыі краіны з-за ўсходняй мяжы НАТО. Цяпер у спісе гэтых краінаў і Беларусь. Юлія Цяльпук, Белсат. Траіх фігурантак справы Саюзу палякаў прымусова вывезлі з Беларусі. Паводле Міністэрства замежных справаў Польшы гэта адбылося 25 траўня. Цяпер вызваленыя жанчыны пад апекай і абаронай Польшы. Жанчыны сцвярджаюць, што абсалютна не чакалі гэтага, іх прывезлі да польскай мяжы і выпусцілі. Вызваленыя з беларускай турмы, вывезеныя ў Польшу Ганна Панішева, Ірена Бернацкая ды Марына Цішкоўская сустрэліся з журналістамі ў Варшаве. Chcę przekazać
Хочу выказаць вялікую падзяку нашай польскай дзяржаве, якая выратавала мяне з турмы, якая выратавала маё часткова страчанае там здароўе. Мяне штурханулі ў часе транспартавання са следчага камітэта ў месцы часовага ўтрымання. Я атрымала ўшыбы храбта, мне зламалі кісць на правай руцэ і цягам 2 месяцаў я не атрымала медычнай дапамогі. Oczywiście nam nie chciało się wyjeżdżać. Конечно, нам не хацелася з'язджаць, але як выйшла, так выйшла, мы ўжо тут. Мы не бачылі аніякіх дакументаў, нічога не падпісвалі на мяжы, што нібыта хочам выехаць. Там было так: стань да сцяны, 5 хвілін на зборы рэчаў, нас абшукалі. І выходзіш з камеры. Нас пасадзілі ў гэтак званы стакан 50 на 50 сантыметраў. І прыходзіць чалавек з дакументам аб змене меры ўтрымання. Нам знялі арышт. За кратамі застаецца старшыня Саюза палякаў у Беларусі Анжеліка Борыс і сябра праўлення Анджэй Пачобут. No myślę, że jest podwójna, czy jest tutaj taki dwojaki stosunek. To znaczy... У афіцыйнага польскага боку ёсць дваякае стаўленне да гэтага. Адчуванне палёгкі, што тыя спадарні ўжо не знаходзяцца пад вартаю і што ім не пагражаюць абсурдныя тэрміны ад 5 до 12 гадоў турмы, але прыкра, што ўсё гэта вядзе да знішчэння польскага руху на Беларусі. Справу Саюза палякаў Генеральная прокуратура Беларусі распачала ў сакавіку. 5 чалавек былі арыштаваны, абвінавачаны ў прапагандзе нацыянальнай ненавісці і нацызму. Ірына Карніенка, Белсат. Палітычны і гуманітарны крызіс. З Лукашэнкам ці без яго не скончыцца, калі ў Беларусі не правесці сапраўдныя дэмакратычныя выбары. І гаворка не толькі пра выбар новага прэзідэнта, але і дэпутатаў парламенту. Пра гэта заявілі ўдзельнікі міжнароднай канферэнцыі, прысвечанай дэмакратызацыі, якую правялі разам офіс Святланы Ціханаўскай і аўтарытэтнай арганізацыі. Ці сапраўды цяпер час думаць пра выбары, высвятляў Ярослав Стешак. На свята думае пра будзень, а ўлетку пра зіму. Кажуць у народзе. Цяпер не свята, а фактычна ваенны стан. Але трэба падрыхтавацца да выбараў, каб скончыць крызіс, кажуць у камандзе Святланы Ціханаўскай. Хаця ўдзельніца апошняй выбарчай кампаніі, вынікі якой грамадства не змагло спраўдзіць, плануе замяніць не Лукашэнку, а ўсю сістэму. Да, то, что мы видим последние дни, последние недели в Беларуси, это на самом деле очень неприятно, часто страшно, часто вгоняет людей в тоску и в депрессию, но это не значит, что мы должны отвлекаться от основной цели, которая перед нами стоит. А основной целью являются демократические преобразования посредством выборов. Міжнародная канферэнцыя «Дэмакратычныя выбары для развязання крызісу ў Беларусі» сёння і учора прайшла онлайн, хаця ўдзельнікі спадзяюцца, што хутка атрымаецца працягнуць ужывую, у Менску. Арганізатары, міжнародныя фонды і праграмы, што спецыялізуюцца на выбарах, спікеры ад беларускіх палітыкаў і кіраўнікоў цэнтра выбаркамаў суседніх краінаў да кангрэсменаў США. Я не считаю, что сегодня главным является изменение законодательства избирательного. Я считаю, что самым главным является восстановление доверия к избирательной системе и структурам, которые обязаны обеспечить выборы. Выборы – наступны и необходный крок, и варта загадзя выпрацаваць механизмы, каб пазбавіцца практыкі фальсіфікацыяў, кажуць удзельнікі канферэнцыі. Гэта змены на ўсіх этапах. Напрыклад, пры падліку подпісаў не шукаць сапсаваныя, а падлічваць сапраўдныя. Датэрміновае галасаванне арганізоўваць не на кожным участку, а на некалькіх на ўвесь горад. Забяспечыць назіральнікам доступ на ўсіх этапах выбараў, зрабіць не толькі празрыстыя урны, але і лічбавае назіранне за галасаваннем і падлікам галасоў. Поднимать содержимое каждого бюллетня и показывать 3 группам населения. Это первое. Наблюдателям, членам комиссии, а также представителям средств массовой информации. То, что мы сделали в Республике Молдова, мы ввели в том числе электронную передачу данных с избирательного участка сразу в Центральную избирательную комиссию и вывешивание протокола в самом участке. И наиважнейший момент – празрыстае фармаванне выбарчых камісіяў. Міжнародныя інстытуты гатовыя дапамагчы з адукацыяй і для назіральнікаў, и для чиновников. Мы работаем с чиновниками, мы организовываем для них те или иные формы коммуникации, тренингов, обучения, для того, чтобы как минимум это звено понимало, что такое хорошо, что такое плохо. Ведь если в стране эта практика используется десятилетиями, очень часто госслужащий не определяет, не понимает, не оценивает просьбу вмешаться в избирательный процесс. А что думают громадяне? С 1,5 десятка опытаных
апытаных нами жыхароў Віцебску кожны быў гатовы галасаваць. Все будет хорошо, если будут выборы. И мы будем голосовать, конечно. Только я ж не знаю, кто у нас будет президент. Поэтому потом мы будем решать. Отстаивать свою свободу нужно, свою независимость. Пры гэтым спікеры канферэнцыі кажуць, што галоўнае не перамога канкрэтных партыяў, а грамадскі кампраміс і замірэнне, якое патрэбнае ўсім беларусам незалежна ад поглядаў. Ярослаў Сцешык, Белсат. Першамайскі суд беларускай сталіцы разгледзеў справу шматдзетнага бацькі Івана Багдзевіча. На ягонае затрыманне ў вёску Рыбцы Пухавецкага раёну летась у кастрычніку прыехаў цэлы мікрааўтобус за мапаўцамі. Прад'явілі абвінавачванне мужчыну за удзел у массовых беспарадках. Мой муж очень добрый человек. Он никогда не проявлял агрессии. И то, что сейчас происходит, это вообще сверх фантазии. Всегда хорошо относился к детям. Дети по нему очень скучают. Каждый день спрашивают, где папа, а мы отвечаем, что он в больнице. То есть по-другому мы ответить не можем. На суде Іван распавёў, што з'яўляецца валанцёрам ратавальнага атраду «Анёл» і ягоная дзейнасць ніяк не звязаная з палітыкай. Суд працягнецца 10 чэрвеня. Ну а суддзя кастрычніцкага суда горадні Вольга Бекушева агучыла прысуд тром паплечнікам Сергея Ціхановскага. Дмітрию Фурманову прысудзілі 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Яўгэну Разніченка 3,5 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Уладзіміру Кнізе 4 гады пазбаўлення волі ў калоніі строгага рэжыму. Усё, як прасіў пракурор Мікіта Мыслевец. Вакол будынку суда падчас прысуду дзяжурылі сілавікі. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка звярнуўся ў пракуратуру Польшы, сустрэўшыся з кіраўніком дэпартаменту па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю гэтага ведомства. Прычына пагрозы аб фізічнай расправе і атаках міжнароднага тэрарызму ў адносінах яго ды іншых чальцоў дэмакратычных сілаў замежжа на тэрыторыі краінаў Еўразвязу. Все тыя людзі, якія робяць гэтую справу, напэўна, павінны быць караныя і несці адказнасць у адпаведнасці з заканадаўствам. І ты, хто будзе працягваць гэтую дзейнасць, павінны разумець, што як толькі яны выйдуць за межы Беларусі, іх будуць шукаць, бо ў адпаведнасці з заканадаўствам краін суседніх, у адпаведнасці з еўрапейскім заканадаўствам, гэта ўсё з'яўляецца злачынствамі. У заяве Павел Латушка падкрэсліў, што клапоціцца не толькі пра сябе, але і пра ўсю дэмакратычную супольнасць Беларусі. Паводле ацэнкі адваката, адзначыў палітык, можна казаць пра 5 крымінальных артыкулаў польскага заканадаўства, якія парушылі беларускія спецслужбы ды службовыя асобы рэжыму. Гэтага дастаткова для таго, каб распачаць папярэдняе следства ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Збіраць доказы пачалі раней таксама Нямецчына, Літва і Чэхія. І зменім тэму. Ужо месяц у Барысаўскім раёне зусім блізка да чалавека ходзіць буры мядзведь. Ён выходзіць да школ, на падворкі, але праблема так і не застаецца нявырашанай. Да таго ж дагэтуль незразумела, хто павінен яе вырашаць. Алена Дубовек працягне. Гэтае відэа знятае каля вёскі Сыч Барысаўскага раёну, дзе некалькі разоў бачылі мядзведзя. Ну вот это мои как бы остатки уже ули. Я думаю, мне, короче, убытков этот медведь сделал, наверное, $1000 точно влетел. Мядзведь разбурае вуллі, забівае хатнюю птушку і псуе маёмасць. Яго бачылі як мінімум у 12 вёсках раёну. Практычна ўсюды ён прычыніў шкоду, але ў лясніцтве небяспечным драпежніка не лічаць. Так а почему вы думаете, что он людей не будет шипать? Ладно, зачем? Мед его. Он любил очень сладость. Я варю гушонки у печи, и он меня больше никого трогает. Жыхары ж вёсак, куды наведваецца драпежнік, напалоханыя. Вот, а теперь боюсь, за внука приехал внук. Теперь сама буду ходить за ним и после 9 его уже не выпускать никуда. А попробуй их удержи летом. Это вот пока еще прохладно, а попробуй их летом удержи. Они до 11 гуляют. Сейчас второй приедет. Страшно подумать, что будет, если они встретят этого медведя. Дети сейчас не пуганные, видят медведя в зоопарке или в мультике «Маша и медведь». Не дай бог, какой-нибудь 6-летний малыш полезет обниматься. Напрыканцы траўня звер выйшаў да гарадской школы і дзіцячага садка. Ён не боится ни собак, ни человека. Есть повод и основания предполагать, что он жил с человеком
и поэтому у него абсолютно отсутствует чувство страха. Но на самом деле бурый медведь, в общем-то, может представлять и представляет взрослый бурый медведь опасность для человека. И, конечно, в данном случае нам видится самым оптимальным вариантом это попытаться отловить его обездвижив и вывести в дремучие леса, находящиеся на достаточном удалении от населенных пунктов. Такі варыянт у сярэдзіне траўня разглядаўся і ў барысаўскім райвыканкаме, але пакуль што мядзведзя ніхто не злавіў. Существуют такие проблемы со сложностями спасения подобных медведей. Дело в том, что процесс обездвиживания и оборудование, необходимое для этого, это достаточно дорогостоящие вещи, и не у всех они имеются в наличии. Мясцовым прапаноўваюць звяртацца ў міліцыю ці да ратавальнікаў. Прэс-сакратар Міністэрства надзвычайных сітуацыяў у сваю чаргу ў неафіцыйным каментары сцвярджае, што ратавальнікі не абавязаныя гэтым займацца. Ну, уже запланировано на этот год, там, на 2021, что, то есть 2021, что вырубки уже должны, это все будет вырубаться сплошное. Так что, вот а медведя, где зверю деваться? Он может даже в лесу и с насиженных мест его обетованных его согнали, и он мигрируя. Менавіта з высяканнем лясоў мясцовыя і звязваюць выхад драпежніка да чалавека. Біёлаг жа верагоднейшую прычынай называе пошук драпежнікамі пажытку. Алена Дубовік, Белсат. Спадарства, больше актуальнай інфармацыі глядзіце таксама праз наш тэлеграм-канал. Апрача гэтага можна інсталяваць нашае прыкладанне, якое немагчыма заблакаваць праз жаданне ўлады ў Беларусі. Ну а інфармацыйны эфір не спыняем, наперадзе праграма «Размова». Ці Вашынгтон і Масква вырашыць лёс краіны без удзелу беларусаў? Адказ на гэтае пытанне ўжо неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам вечару, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.